Добрага ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Сябры, сёння мы, як заўсёды, падрыхтавалі для вас шмат цікавага. І карыснага. Таня, зрабі крок у бок. Так? Не, много. Трошки назад. Цяпер добра? Лесик, а ты крыху бліжэй до стола пасунься. Так, Так, цяпер, Таня, трошки павярніся на камеру. Цяпер добра? Ага, а зараз яшчэ раз давайте павітаемся з нашымі гледачамі. добрага ранку. Рады вітаць вас у нашым добраранку. Тое, што трэба. Кася, што гэта ты раскамандавалася з самай раніцы? Я просто попросила вас стаць так, каб гледачам было вас лепш бачна і чутна. І, здаецца, у цябе гэта атрымалася. Ты знайшла лепшае месца для вядучых ранішняй дзіцячай праграмы. І гэта галоўнае правіла. Вядучых усе павінны добра бачыць і чуць. Кася, ты быццам рэгуліроўшчыкам стала ў нашым пакойчыку. І сама прыдумала розныя правілы руху. Цікава, а хто прыдумаў правілы дарожнага руху? У гістарычных кніжках напісана, што першым чалавекам, які ўпарадкаваў дарожны рух, быў Гай Юлій Цэзар. А, ведаем такога. Гэта вядомы палкаводзец і прамоўца і пісьменнік. Адным словам, знакаміты чалавек, які жыў у старажытным Рыме. І якія першыя правілы былі прыдуманы? Ён забараніў конным павозкам з іншых мясцін уязджаць на тэрыторыю горада Рыма з ранку да вечара. А гэта чаму? Таму што ў гэты час вуліцы горада былі перапоўненыя, і каб не ствараць небяспекі для людзей, Юлій Цэзар даў загад гасцям Рыма пакідаць павозкі за горадам. Сучаснай мовай госці старажытнага Рыма паркаваліся з варотамі горада. А горад жа быў вялікім. Напэўна, пехатой было не вельмі зручна перасоўвацца. І таму рымлянам у тыя часы дазвалялася перасоўвацца па гораду на паланкіне. Растлумач, што гэта, калі ласка. Гэта кабінка ці накрытае крэсла, якія насілі на дзвюх жэрдках. Ой, я б з задавальненнем у такой пракацілася б. Высока сяджу, цудоўна бачу. Не вельмі хутка, але даволі зручна. А калі на дарогу выязджаў знатны рымлянін, ён адпраўляў наперад хуткахода. Той павінен быў крычаць і папярэджваць, што хутка будзе ехаць павозка. Але ўсё роўна, у тыя далёкія часы былі дарожныя здарэнні. На жаль, так. Калі старажытныя рымляне парушалі хуткасны рэжым, ці забываліся, што на вуліцах трэба рухацца толькі ў адзін бок. Добра, што зараз ёсць і дарожныя знакі, і разметка, і светлафоры. А вы, сябры, памятаеце, як паводзіць сябе на дарозе? Усе добра ведаюць, што трэба паглядзець налева і направа, і толькі калі ўсе машыны спыняцца, можна пачынаць рух. А калі вы адпраўляецеся ў падарожжа на аўтамабілі, не забывайцеся нагадваць дарослым, што дзеці павінны ездзіць у машыне толькі ў дзіцячым крэсле. І яшчэ абавязкова трэба памятаць, што зялёны колер светлафора дазваляе пераходзіць вуліцу, а чырвоны нагадвае: стой, не рабі ні кроку. Галоўнае не пераблытаць. А зараз у нас зялёнае святло для ранішняга мультфільма. Я вельмі хачу вырасці і сама кіраваць аўтамабілем. Ой, Кася, будзеш нас з Таней вазіць. Толькі калі вы мяне ад дарогі адрываць не будзеце. Што ты? Мы будзем ездзіць па правілах. А пакуль мы яшчэ маленькія, можам стаць лепшымі кіроўцамі веласіпедаў. Але ў веласіпедыстаў таксама шмат правілаў, якія трэба заўсёды памятаць. Галоўнае з іх ездзіць у шлеме і ў тых месцах, дзе гэта дазволена. А ведаеце, што яшчэ 150 гадоў таму для таго, каб кіраваць веласіпедам, трэба было атрымаць дазвол і для гэтага здаць экзамен. Цікава, ці ўсе маглі атрымаць правы веласіпедыста? Гэта было зрабіць не так проста. Дакладна вядома, што знакаміты пісьменнік Леў Талстой здаў экзамен і атрымаў такі дакумент у даволі сталым узросце, у 65 гадоў. А я ведаю, што прыкладна ў той жа час у Англіі быў прыняты закон. Па якім у аўтамабільным экіпажы павінна было быць 3 чалавекі. Мы якраз маглі б скласці такую кампанію. Толькі трэба вызначыць, хто з нас будзе ісці перад аўтамабілем і несці ў руках чырвоны сцяжок ці ліхтарык.
Такое правило дзейнічала на працягу 31 года. Ой, гэта ж якая хуткасць тады магла быць у аўтамабіля? У горадзе не больш за 3 кіламетры ў гадзіну, а вось за горадам можна было разагнацца да 6. Могу сказать, что человек звычайно ідзе з хуткасцю 5 километров у гадзіну. Представьте, з якой хуткасцю рухаліся аўтамабілісты 150 гадоў таму. Ой, вельмі павольна. А вось у Мексіцы асёл лічыцца транспартным сродкам. Даволі упарты сродак, скажу я вам. Так, з гэтым не паспрачаешся. Скажи яшчэ, што кіроўца асла павінен быў мець спецыяльны дакумент на права кіравання. Гэта абавязкова. Прычым у такім дакуменце павінна быць фатаграфія не толькі таго, хто кіруе, але і самога транспартнага сродку. Гэта значыць, што да фатографа вядуць свайго восліка? Хутчэй за ўсё, менавіта фатограф ідзе да яго і вельмі просіць усміхнуцца перад камерай. Давайте і мы зараз усміхнёмся і паглядзім ранішні мультфільм. Сябры, а на якім транспартным сродку вы б хацелі адправіцца ў падарожжа? І я адкажу адразу, толькі на самым хуткасным. Я не хачу страчваць час на дарогу. Я хачу адразу трапіць у нейкае новае і цікавае месца. А я наадварот, люблю павольна ехаць, каб можна было любавацца прасторамі. А я б хацела адправіцца ў падарожжа на чым-небудзь незвычайным. Дыбанок-самалёт табе падыдзе. О, я б з задавальненнем. Але такі від транспартнага сродку толькі ў казках сустрэць можна. А мне вось падабаецца падарожнічаць на аўтобусе, які яшчэ і плавае. Рачны аўтобус? Ён і рачны, і зямны. У некаторых краінах, дзе ў гарадах вялікія рэкі ці азёры, такі від транспарту карыстаецца папулярнасцю. Я ведаю, што такія мадэлі яшчэ называюць бегемот. Аўтобус-бегемот. Гэта здорава. Так, можна не перасаджвацца з аўтобуса ў карабель, а потым зноў у аўтобус. І на прыпынках, калі захочацца, можна пакупацца ў радцэ. Ай, добрая ідэя. У такім аўтобусе я б у кругасветнае падарожжа б адправілася. Не, у далёкія падарожжы гэты транспарт пакуль не выкарыстоўваюць. А каб гэты аўтобус яшчэ і лятаў? О, гэта ты, Танечка, нешта з фантастычнага фільма ўспомніла. А чаму б не пафантазіраваць? Сябры, і вы, калі ласка, прыдумвайце, фантазіруйце. Можа, праз некаторы час тое, што сёння толькі ў вашых малюнках, стане сапраўднай рэальнасцю. Можаце пачаць фантазіраваць зараз жа, а разам з тым паглядзець наш мультфільм. А зараз час развітвацца. Правядзіце, калі ласка, свой дзень з карысцю. Атрымайце новыя веды, дапамажыце дарослым, знайдзіце час, каб пагуляць з сябрамі. І абавязкова прачытайце кніжку. І давайце дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!